загартую вытрымку і волю. Выплеснуўшы думкі на лісток, тонкае сукно жыцця свою завялося раптам у клубок. Замацую зноў урок суровы, што жыццё падкідвала не раз. Засмуткую, каб пачаць нанова, спадзявацца, верыць і кахаць. Уся паэзія ад кахання, а той, хто кахае, бессмяротны. Філасофія вялікага беларускага класіка Караткевіча узгадваецца падчас размовы з Марыяй Кобец. Яе ведаюць як рэдактара аддзела навін карэспандэнцкага пункта горада Пінска тэлерадыёкампаніі «Брэст», як паэтку і перакладчыка мастацкіх твораў. Пра яе гавораць палеская Мадонна звалішча. Яе імя набірае ўсё большае гучанне ў сучасным літаратурным кантэксце, а многія крытыкі ўжо не ўяўляюць жаночую паэзію без яе пранікнёных, крыху прыпарушаных ціхім сумам вершаў. Творчасці Марыі Кобец, яе высокай паэтычнай лірыцы, маладой і сумленнай, прысвечаны 6-й выпуск спецыяльнага праекту тэлеканала «Пінск» «Палеская скарбонка». Літаратурная імпрэза ў Пінскай цэнтральнай раённай бібліятэцы імя Яўгеніі Янішчыц, прысвечаная выхаду ў свет новай кнігі паэзіі Марыі Кобец «Палыновая квецень», стала значнай падзеяй у культурным жыцці піншчыны і ў лёсе самой творцы. Менавіта ў гэтых сценах адбылося першае публічнае выступленне паэткі. Тут прайшла прэзентацыя першай кнігі. Новы паэтычны зборнік ахапіў творчы здабытак дзесяцігоддзя, выйшаў накладам 200 экземпляраў. У анатацыі адзначана «Палыновая квецень» – гэта суквецце яскравых і нават крыху абвостраных пачуццяў, якія цераз прызму свайго светапогляду адкрывае чытачу Марыя Кобец. Назва кнігі прадыктавана адным з самых вобразных і драматычных вершаў, у якім аўтар звяртаецца да прагорклага палыну. Спее, зноў спее палын, спее, красуе, а ўночы хіліцца к долу, сцяблін, не напаіўшы сірочых. Спеліць свой прысмак адзін, пах свой мацуе, калючы, пах твой, о горыч палын, стаў мне прагоркла балючым. Што ж ты, палыне, палын, запаланіўся наўкола? Што ж ты з гарчэлаю стынь сееш у травах шаўковых? Што ж за расліна, палын, спее між прыцемкаў ночы? Спее, зноў спее палын, спеліць сыход мой прарочы. Сёлетні год юбілейны для мяне, таму што вось 10 год, літаральна 10 год таму я напісала першы свой верш на беларускай мове. Гэта быў верш пра радзіму, гэта быў верш на беларускай мове. Вось, прайшло 10 год, я ўжо маю такі творчы набытак, у мяне 2 ўласныя паэтычныя зборнікі, я ўдзельніца шэрагу калектыўных зборнікаў, мае творы друкаваліся Польшчы, Сербіі, Чарнагорыі, Туркменістане, России, в Москве, у аўтарытэтных часопісах. Сёння я магу з упэўненасцю сказаць, што нейкім чынам я адбылася як паэтка, таму што я адчуваю, што моя творчасць яна запатрабавана, яна знаходзіць шлях да чытача. Лірыка Марыі Кобец моцна прывязана да велічы кахання, да малой радзімы, да матчынай мовы, да бацькоўскай пяшчоты, да маральна-этычных праблем. Кожны з вершаў напоўніцу прасякнуты шчымлівай, але неабдымнай светлай тугой. Нібыта чыстая крыніца, яны лёгка і нязмушана ліюцца з душы паэткі. Загадкавыя, экспрэсіўныя, шчымліва-кранальныя і ўзнёсла-лірычныя. У сапраўдных пачуццях і ёсць магія паэзіі. Творца прызнаецца, што доўгі час ніяк не магла адважыцца аддаць вершы на суд чытача, але жаданне духоўна ўзбагаціць літаратурны свет перамагло. Тут моя душа, тут мои пачуцці, тут мои захапленні, тут мои перажыванні, тут усё тое цалкам, што запаўняе маю душу. Я думаю, што я як паэтка, якая жыве ў сельскай мясцовасці, можа данесці тую скарбонку, якая ёсць менавіта на вёсцы. Сярод вершаў Марыі Кобец нельга не вылучыць самы цёплы і адначасова тужлівы, адрасаваны роднай маці, светлым успамінам дзяцінства і роднай старонцы. Твае вясны, раскошны цвет, згарэў агністыя шыпшыны. А помніш, мам, як мы абед дзелілі з шарадой пташынай,
шапталі штось да збажыны, у тым поле сарамліва макі. А поўдзень, бечаўнік, а мы расклалі сціплыя прысмакі, сальцо на гладзі хвартуха, акраец хлеба, соль, цыбуля, смачней ці шпёк хто пірага, за той акраец твой, матуля. Налі дачушка і малака, навошта есці ў сухамятку? Дае стамлёная рука. Шы яйка з'еш, я нужу смятку. Нервова бзыкаюць шмялі, раяцца ля няхітрай снедзі. Дачушка, малака налі, запі, ды й будзе па абедзе. Буяюць зёлкі ў сонцапёк, дзень доўгі век за працай у полі. Радочак, ну яшчэ радок, ты заахвочваеш міжволі. Гадзіна, дзве, радок, другі, дранцвее спіна, дзень упрысяць. Эх, пахне лепш за пірагі, скарынкі ў торбе ж засталіся. Садзіцца сонца спакваля, пара заканчваць справу. Хай песціць шчодрая зямля, ураджай багаты нам на славу. Лагодзіць вершаліны дрэў, бурштыну фарбай надвячорак. Бруецца жаўруковы спеў, кладзецца сонейка на ўзгорак. Маёй вясны таксама цвет згарэў здзічэлаю шыпшынай. А помніш, мам, жыты, абед, пад гоман чарады пташыны. Літаратурныя крытыкі трактуюць лёс Марыі Кобец як лёс паэта, які асэнсавана, як мастак слова, аглядае рэчаіснасць, асэнсавана бачыць свет у розных яго праявах і па-філасофску грунтоўна разважае над уласным і агульначалавечым жыццём. Мелодыя яе душы гучыць сціпла, але глыбока. Запаволіцца сэрца стук, бег гадзінны. Ты ж стаміўся ад вечных скруг, край радзінны. Ты крывёю зямлю паліў. У ліхалецце помніць раны, лясы, палі, помніць вецер. Помняць сэрцы грымотаў жах, плач ад болю. Ну, даволі так, ужо даволі. Ты пяшотаю свет карай, што хвілінна, чысцінёй. Мой радзінны край, мой адзіны. Патрыятычная, пейзажная, філасофская, духоўная, інтымная. Нястомнаму пяру Марыі Кобец падуладныя кожная з тэматык. Яе вершы надзіва натуральна і нязмушана здольныя пранікнуць у душы людзей. Аб гэтым нястомлена гавораць прыхільнікі творчасці паэткі, яе сябры і блізкія людзі, аднавяскоўцы, калегі па пяру. Поэтов вот таких, что вот как состоялись, как вот поэты, люди творческие, вообще единицы вот. И не только даже в Пинске, так и в Беларуси вот. А вот Мария вот одна из тех, кто это вот настоящий вот поэт. Пусть еще там написала уже довольно много, потому что поэзия, поэт это не только то, что написал, поэт это еще и судьба. Потому что написать можно что угодно и как угодно у нас, понимаете? А то, что вот когда стихи подтверждены собственной судьбой, своей жизнью, это и воспринимается все как входит в данном случае в поэт, вот, в понятие поэт. Просто хорошо и ясно, что ее перед нами Полесская Мадонна, потому что у першей книзе, у прадмове я так и промовил. А зараз почуй такі, ну так, это экспромт такі, ось послухайте. Подарила муза для Марили таленту размашистые крылья. Наказала мудрая Маруси шановать и вольность Беларуси, как Марийка уславляла словом матчину сонячную мову. І сягоння верш Марии Кобец самовитый белорусский хлопец.
Сказаць, што паэзія адыграла значную роль у маім жыцці, проста нічога не сказаць, таму што паэзія насамрэч зрабіла проста неверагодныя рэчы. Праз паэзію я выхоўваюся, я самаўдасканальваюся. Паэзія, як я і сказала, у маім вершы для мяне і адпачынак, і захапленне, і паратунак. Сёння паэтка не бачыць сябе па-за літаратурным светам. Мала хто ведае, а па першай спецыяльнасці Марыя фельчар. Не адзін год будучая творца стаяла на варце здароўя аднавяскоўцаў, але сэрца дыктавала вершы, цягнула ў творчасць. Лёс Марыі – яскравы доказ, што ўсё магчыма, калі ёсць непераадольнае жаданне. Так, у гэтым годзе Марыя Кобец скончыла інстытут журналістыкі БДУ, дзе завочна вучылася на працягу апошніх гадоў. З медыцыны перайшла на тэлебачанне. Жыхары Брэшчыны штодзённа могуць бачыць яе матэрыялы на тэлеканале «Беларусь-4». Можна зрабіць наступныя высновы. Ратаваць людзей фізічна ці духоўна – місія нашай гераіні. І спыняцца яна не збіраецца. У прадмове Алеся Карлюкевіча да кнігі «Палыновая квецень» ёсць наступныя думкі. Колеры яе паэзіі падобныя да тых красак і фарбаў, якімі расквечаны атуляючы паэтэсу край. Аўтар кнігі «Палыновая квецень» магла б быць і таленавітым мастаком, жывапісцам, бо настолькі вобразна і рэльефна, настолькі шматаблічна па колеравай гаме праз яе радкі паўстае палесе. І складваецца ўражанне, што Марыя Кобец вандроўніца не толькі па ваколіцах вёскі Валішча, роднай Піншчыны, яна вандроўніца па палескаму свету. І прыносіць да чытача з гэтых вандровак святло і цемень, туманы і світанні, колеры вады і неба, прыносіць усю прастору, за якую яшчэ і нясе адказнасць як паэт. Між водараў лясных, бярозавых, хваёвых, у подыхах вясны мне захапленне слова. Між зімніх завірух, між павадкаў вясновых, паміж жыццёвых скруг мне адпачынак слова. Калі ж мяне адчай адолее нанова, тады ўжо выбачай мой паратунак слова.